ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм. Сьогодні Святий Костюл католицький означає неділю святої сім'ї Єсуса, Марія і Юзефа. В інтенції цієї святої мши молимося за померлих сім'ї журавських Станислава, Бородка и Анину. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Молимся. Боже, Ти дав нам святую сім'ю як приклад. Учини просим, как мы, злучены взаимной любовью, наследовали цноты в наших семьях и праз гэта досягнули вечной радости в Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз уще веки вечные. Читание книги «Мудрости Сираха». Пан узвысил айца перед детьми, и мати дал владу над сынами. Кто шанує айца, той чинить умилостивление за грехи, а кто шанує маті свою, той быцем скарби збирає. Кто шанує айца, той буде тешиться детьми, и у день молитвы своей будет почутым. Кто шанує айца, будет долго жить, а кто послухмяний Пану,
той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай айца свайго ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будзь праблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленнем за грахі твае. Гэта Слова Божае. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить Його шляхами. Для братів своїх будеш споживати, будеш щасливий добротами путі. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жопка твоя, як родливая виноградная лоза, пустеют дому твоего. Сины твои, як голубые паруски, вокруг стада твоего. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Просто будем благословенный человек, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сіону, і убачиш добрим Єрусалима во всі дні життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, опраднитеся ж, як выбранцы Божие, святые и милованные, у шчырую милосердность, добрыню, покору, лагодность, долготерпливость, терпячи один одного и даруючи сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду, як Пан дараваў вам, так і вы. А панад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязью дасканаласці, і няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Христовы, да якога вы пакліканы ў адным целе. І будьце удзячнымі. Слова Христа няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. З усёю мудрасцю навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай владарить у серцях ваших спокой Христовий, Слово Христа нехай живе в вас во всей полноте. Аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане.
Калі мудрацы адышлі, вось анёл пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьмі дзіця і маці яго, і ўцякай у Егіпет, і будзь там, пакуль не скажу табе. Бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет. І быў там да смерці Ірада. Так збылося сказанае панам праз прарока: «З Егіпту паклікаў я сына майго». А калі Ірад памёр, вось анёл пана з'явіўся ў сне Юзафу ў Егіпце і сказаў: «Устань, возьмі дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і прыйшоў у зямлю Ізраіля. Але пачуўшы, што ў Юдэі валадарыць Архілай замест бацькі свайго Ірада, пабаяўся ісці туды і, атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у галілейскую зямлю. Прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарэт, каб збылося сказанае прарокамі, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта слова пана. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелие паказвае жыццё, частку жыцця святой сям'і. Но раз мы ведаем, што Езус – гэта Сын Божы, і мы бачым, Бог пасылаў анёла, каб аб'яўляў Юзефу, што ён павінен рабіць, мімаволі можам паставіць сабе пытанне: раз Сын Божы, раз Бог пасылаў. Пытанне, а чаму гэтае пытанне не вырашана было ў адну секунду над Ірадам? Раз трэба было біялагічнага умешальніцтва, то есть смерці Ірада, каб супакоілася пераследаванне Езуса, мог бы Бог учыніць так, што Ірад памёр хоць раз. Памёр. То есть заўсёды такое пытанне, чаму трэба было, напрыклад, Ірад пасылаў, яшчэ забіваў дзяцей, мы будзем успамінаем, ці не павінны ўспамінаць дзяцей немаўлят, мучанікаў. Чаму Ірад павінен быў пасылаць дзяцей забіваць? Чаму тады нічога не сталася? Вось тут такое пытанне, але мы бачым, раз Христос прыйшоў у свет і стаў чалавекам, таксама, як гэты свет яго зненавідзеў, так частка гэтага свету яго ратавала. Была інтэрвенцыя Божая, асаблівая інтэрвенцыя Божая у выглядзе анёла, але анёл заўсёды даў наказ Юзефу, чалавеку, які быў справядлівы, кажам, як чытаем у Святым Пісанні, і які гэта чыніў. Юзеф ратаваў Сына Божага, бачым, прабываў у Егіпце з пэўны час, пакуль Ірад не памёр. І там, у Егіпце, таксама ізноў аб'явіўся анёл, каб ён ішоў, і бачыў натхненне Духа Святого для Юзефа, ён пабаяўся ісці, і бачым, натхнёны Святым Духам, добра учыніў, і быў даны наказ, куды павінен ісці. Цікавая такая сцэна вось гэтых падарожжаў Сына Божага сярод людзей, павінен скрывацца, павінен хавацца, а магло бы вырашыцца пытанне ўсё ў адзін міг. Падобнае нешта сталася, памятаеце вы, ноччу таксама у садзе аліўным, калі Пётр, калі прыйшоў Юда і выдаў Езуса, і яго схапілі, Пётр пачаў бараніць, Езус сказаў: «Ты што? Схавай меч, павінна ўсё споўніцца, павінна споўніцца ўсё прадказанае, павінна споўніцца гісторыя збаўлення чалавека, і павінна адбыцца гэта збаўленне чалавека. Ты думаеш, што я не мог папрасіць айца майго 12 легіёнаў анёлаў, каб прыйшлі бараніць мяне? Мог бы, але гэта не сталася, то есть
не было вось такой надзвычайнай інтэрвенцыі Бога. І там, і тут. Пазней, калі Христос уваскрос, што Бог бы не паслаў бы на гэтых фарысеяў, на вучоных у Пісанні, на першасвятароў, не паслаў бы кару Божую, калі яны падкуплівалі салдат, даючы ім грошы, каб яны не сказалі, што уваскрос. Але таксама мы павінны зразумець, што Бог зрабіў крок, і цяпер так, з пункту бачання просты, чалавечы крок, як чыталі ў пасланні біскупа, не прыехаў Месія як воін на нейкім кані, не прыехаў як цар нейкі вялікі, так, што шумам, громам, чи не прыйшоў як прарок, але прыйшоў як звычайны чалавек у цішыні зямной штодзённасці. Так і тут, паважаныя, Христос і справы Христовыя і вера ў Бога адбываецца не там, не з нейкім шумам, з нейкім гукам, але ў цішыні штодзённасці жыцця чалавека. Кантакт з Богом адбываецца ў цішыні штодзённасці жыцця чалавека. Шума не адбываецца, штодзённасць. Калі мы робім адарацыю, знаходзімся на адарацыі Найсвяцейшага сакрамента, асабліва падчас святой гадзіны, адарацыя заўсёды рэкамендуецца, каб адбывалася ў цішыні. Бог гаворыць з чалавекам у цішыні. Богу не патрэбна мнагаслоўе чалавека. Сёння едучы, я сёння быў у Буцлаве, памаліўся. Едучы, я слухаў такую вельмі цікавую малітву. Там ёсць магчымасць паслухаць розныя такія справы па сённяшнім Ютубе, і дрэнныя, і добрыя. Слухаў такую доўгую малітву, дзе так многа там было размова, але дзе была такая ідэя, што Бог заўсёды прыходзіць да чалавека у цішыні. У цішыні адбываецца сапраўднае ўзрастанне веры чалавека, але таксама даверу і веры ў Бога. Даверу Богу. Усё адбываецца ў цішыні. І я вам расказваў гісторыю, якую чытаў пра афонскіх манахаў, калі яшчэ ў часы Савецкага Саюза прыехалі, каб сверхчувствительнымі элементамі, мікрафонамі, што там манах робіць у кельгі. От самому такому монаху великому направили туды, и все приборы як бы згасли абсолютно. Была абсолютная тишиня у тым накірунку, у той келі. Абсолютно, нават аднаго гуку, нават было, здзівіліся тыя навукоўцы, якія, як так можна, што немагчыма, троху ў бок прибор адвялі, і чуўся всякі шум, які быў у паветры, птушачак, нават матылькоў, якія лёталі, але калі направлялі на келью гэтага монаха, які трываў у Богу у цішыне, была абсалютная цішына, прыбор нават не шалахнуўся. То есть Бог прабывае з чалавекам у цішыні, у штодзённай цішыні, у штодзённасці, у тым жыцці, у якім ёсць чалавек. Можа, часамі і гам, але вось тая штодзённасць. Нават калі вялі Хрыста на Галгофу, не было нейкага парада, суперпарада, дзе ўперадзе Христос нясе крыж, там разбойнікі, салдаты, адзадзе гэтыя, але быў невялікі натоўп, які ішоў, які крычаў, зявакі, якія глядзелі на гэта ўсё, людзі, якія таргавалі і іншыя не звярталі ўвагу, былі занятыя пакупкамі, бо тая дарога, тая вяла праз тыя вуліцы, на сёння захавалася, яна была вельмі вузкая, часамі метр, 2 метра шырынёю, пагэтаму там асабліва водзяць тут розных, пагэтаму ніхто асабліва не звяртаў увагу на гэта. Бог у цішыні таксама і жыццё чалавека, жыццё сям'і.
калі адбываецца ў Богу, адбываецца ў цішыні. Ніколі няма у жыцці сямейным, у якім ёсць Бог, нейкіх крыкаў, шумаў, але заўсёды спакой, заўсёды павінен, па крайней меры, панаваць спакой. Павінна панаваць павага, ўзаемапавага Божая, так як бачым, як прыклад святой сям'і. Бо іначай немагчыма, калі чалавек пачынае выходзіць за нейкія рамкі шуму, вы разумееце самі, што потом можа адбыцца ў гэтай сям'і і з гэтай сям'ёю. Поэтому пазнаем Бога, пазнаем Христа у нашай штодзённасці, і нас нехай благословляе святая сям'я, якая сёння з'яўляецца асноўным пакравіцелем сённяшняга дня, сённяшняй нядзелі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, разом с Иисусом, Марией и Иосифом узнесем до Бога Отца молитвы за все семьи. Молимся за святый костел, про свою деятельность, и он сведчил об любови Иисуса Христа до каждого человека. Тебе просим. Молимся за тых, кто в нашей краине занимается питаниями семьи, каб яны клопотились про ее сапраўднае добро. Тебе просим. Молимся за католицкие семьи, каб яны наследовали святую семью, живучи в щирой любови. Тебе просим. Молимся за сужэнствы, каб з Божай дапамогай яны ўмелі вырашаць усе складаныя пытанні. Цябе просім. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Радасць жыцця вечнага для Станіслава Жураўскага і Яніны Бародка. Цябе просім. Прошу Бога за ўсіх і аддаю найсвяцейшае сэрца збаўцы, людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка і невылячальна хворых, просячы для іх здароўя, просячы для іх надзеі на здароўе. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Молимся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Усемагутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы учыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце.
браты и сестры, ко мою вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Отче, складаючи Тебе эту ахвяру милостивления, покорно Тебе просим. Как про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твоей лаской и с упокоем праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годного это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб ми завсюди всюди Тебе складали подяку. Пане святий Ойче всемогутний, вічний Боже, образ таємницю втіловленого Слова, зазяло для очей нашей души новое світло Твоєї хвали. А ми, познаючи Бога убачно и постати, были ему знесены до любови необачных речав. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами анgelов прославляем Тебе разом с ими, скликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, освящения, благословенный Той, кто приходит в имя Господа. Соправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, во про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усим костелом у наисвятейший день, коли благословленная Мария в непорушном девотстве народила свету збавцу, праз Его покорно молим Тебе, Пане. Отсветим Отца и Духа Твоего эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, Тебе сталися яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять гэтую таємницю. Воєнну тую ноч, коли був видаджений, узяв хлеб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крови маёй нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница веры. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение в небо ушестие,
Чекаючого другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть у милости улены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриилем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, святым Юзефом и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пані, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у вере, любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, с усіми біскупами, всім духовенством, всім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбу в этой семье, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлых братов и сестер и всех, кто в ласце Твоей дышал з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом зими завсюду радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, на горі єсть у небі, святися ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватцям нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Об мы были завсюду вольны от греху и захованы до широка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, престя звавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и милость, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, ки живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Божий, нехай береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, нехай береш на себе грехи світу, змилуйся над нами.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грэхі свету, благословлений, пакліканий на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Бог наш з'явіўся на зямлі і жыў сярод людзей. Молимся, милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом, учини просим, каб мы верно наследовали приклад святой сям'і, і пасля клопатаў гэтага веку разам з ёю удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа Пана нашага. Амен. Святый Архангеле Михале, Ира.
Сідайте, будь ласка. Сьогодні 27 снежня, із рана, не ведаючи, благословляли. Благословляли, значит, сегодня вечером еще тоже поблагословлю вино у гонор святого Яна Евангелиста. Такая традиция, что святый Ян благословил келих, яким было отрученное вино, и таким чином очистив его от отруты. Отрута – это символ ненависти. Тому вино святого Яна нехай захочує нас до взаємної любові, до якої особливо закликав гэтый апостол. Просим. Будем просить о благословении до этого. Сідайте, сейчас буду объяву, а потом поблагословлю вино. Это поэтому будем просить благословения для вина этого. Ну, знаете, как вино не было отрутой, знаете, но так отрутой становится до сегодняшнего света, особливо для нашего громадства, жах полохливый. 1 студзеня на гэтым тыдні урачыстасць святой Богородицы Марыі. Святая імша ў гэты дзень, як у нядзелю, акрамя тых ранішніх імшаў, што ў капліцах, але тут будзе ў 11 часоў і ў 18 часоў вечара. Это 1 числа, 31 імшы написано на 18:00, так? Я у Кирилла спитаю, як буде в 24 молиться, хай молиться на здоров'я, я не буду. Ось поэтому таким чином може бути так. Добре, я з князем Кириллом поговорю з ним на эту тему. К эту тему покинем пока еще 31 снежня, есть у 9 часов раницы святая имша, коли ласка, хто жадає, може прийти. Далей. 1 студзеня, як я сказав, 11:18, у Свержні 13, у Отцедіжатерова 16:00. У п'ятницю імша 18:00, у суботу у 9:19, а что будет Новый год у четверг? Уже надоели уже эти святы. Скорее бы закончились. Так, у неделю, як завсёды, 11:18, и там у Жатерова у 9 часов. Споведь нямоглых і інших уже буде в тракте калядных наведванняў. Поэтому калядныя наведванні будем спавядаць тады людзей таксама. Прашу, каб тыя, хто не можа прыйсці да касцёла, хто можа да касцёла прыйдзіце да касцёла, паспавядайцеся, хоць у храм Божий зайсці, хоць, а то уже і так цэлымі днями дома и посповедаться часами. Я говорю, я ніколи не забуду еще той споведи, где той хворый бегаю, она каля хлява летая, этот самый, еле догнал там, что давай посповедаю, хоть, говорю, ну иди, зайди в хату, что ж там, а еще треба дать коровам, еще треба те саме. Жах полохливый. Так, на конкурс малюнков «Вітаю тебе, Христа», покуль ніхто з дітей не принес, художники закончились, наверное, уже все, финиш. Чекаем творчих помкненням, приносите, коли ласка, свои малюнки, бабули, дядули, да помогайте детям трошечки, как посетили, ну, знаете, нарисуют, ну, может, что на телефоне, хай нарисуют, телефон поцепить, там, что нарисовали, это вот. Не рисует никто, понимаете, в телефоне все там, какие там малюнки, там, писать тяжко, а тут это еще это самое. Ну что, жизнь такая. У Ларку есть еще календар на 26 год, хто жадає, есть інша литература, коли ласка. Что, Аве Мария тоже есть, да, купляете, коли ласка, набывайте.
Я вельмі дзякую ўсім, хто падрыхтоўваў нам вось гэтыя набажэнствы, рыхтавалі касцёл. Я шчыра сапраўды дзякую усім абсалютна, і хору нашаму, і закрыстыя. Пані Аня тут старалася амаль што цэлымі днямі сядзеў усім, але ўсім я хочу шчыра падзякаваць. Там, хто рыхтаваў касцёл, капліцу нашу, тую падземелье, тоже там уборкой занималіся. Дзякую шчыра вось. І тыя, хто рабіў эту шопку, там пан Саша з Валераю стараліся. Як трэба было рабіць, то мароз быў. Як зараз вось нема, прапаў мароз, зрабілі мы, яна застанецца, гэта потом мы даробім, накрыем адпаведна, і будзе такая летом беседка, зімою шопка. Вот, пан Ян зрабіў такія прыгожыя нам крэсла, будзем сядзець там, пока стаять трэба будзе, як закончыцца, усе выйдуць шопкі, там у беседку паставім крэсла, тады можна будзе, будзем пастараемся зрабіць гэта, каб прыгожа было таксама вось і каля касцёла. Крок за крокам будзем нешта рабіць. Дзякую вам, што ўсім сапраўды стараліся падрыхтаваць свята. Гэта вялікая радасць для святара, калі ёсць так шмат людзей, якія дапамагаюць. І дзякую таксама за ваши ахвяраванні, якія складалі на патрэбы касцёла. Працы ідуць. Вось видим алтар прыгажэй становіцца. Мы яшчэ з Паўлам так трошачки размаўлялі пра далейшыя те самыя упрыгожванні, і кажуць, усё пазнаецца ў тракце нашай працы. Вось. Поэтому далей будем продолжать працы над алтаром, над прывозкаю органа. Так пытанне тоже вырашаецца потихоньку. Дзякую за ваши ахвяраванні. Вось, нехай пан Бог благословляе кожнага. Нехай заўсёды сцеражэ кожнага з нас. І вось гэта набажэнства, гэта знак нашай малітвы. Маліцеся і прасіце Бога заўсёды, бо пан Бог адзіны, хто яшчэ застаецца верны чалавеку, бо паглядзім, якое чалавецтва наўкола вельмі страшнае. Поэтому заўсёды, калі спадзяемся на волю Божую, на Бога, чалавеку жыць лягчэй. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословіць Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Давай, Фабіяна. А, вино забыл. Чекай, Валечка, вино ж не поблагослови. Да. Благословенный ты, Пані Боже, сусвету, бо дякуючи Твоей добрині, мы отрымали вино, плен виноградной лозы, працы рук людских. Твой единородный Сын, а наш Пан Иисус Христос, выбрал вино як знак нового заповета. Просим Тебя, благослови это вино и про заступництво святого Яна Евангелиста заховай нас от усялякой небеспеки. Одари нас взаимной любовью и да поможи нам жить у спокою и згоде. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Да, Фабіяна, давай так себе. Бери воду.
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і даним служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, одари ласка хвала алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, які своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства Небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амин.